Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час Езус рассказал такую прыповесть некаторым упэўненым у сваёй праведнасці, якія пагарджалі іншымі. Два чалавекі зайшлі ў святыню памаліцца, адзін фарысей, а другі мытнік. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так: «Божа, дзякую Табе, што я не такі, як іншыя людзі. Рабаўнікі, несправядлівыя, распуснікі, або як гэты мытнік. Пашчуся 2 разы на тыдзень, даю дзесяціну з усяго, што набываю». А мытнік, стоячы воддаль, не адважваўся нават падняць вачэй да неба, але, б'ючы сябе ў грудзі, казаў: «Божа, будь міласцівы да мяне, грэшніка». Кажу вам, што менавіта гэты пайшоў у дом свой апраўданы, а не той, бо кожны, хто ўзвышае самога сябе, прыніжаны будзе, а хто прыніжае сябе, узвысіцца. Гэта слова Пана. Працягваем наши з вами рэкалекцыі, разважаем на тэму любові, калі больш дакладна, то на тэму, як нам вучыцца любіць. Гэта падкрэсліва учора, што мы не ўмеем, мы не нараджаемся са здольнасцю любіць. Трэба гэтаму вучыцца, трэба сябе ламаць, змушаць. Это агромная праца Святога Духа ў нас. І таксама казаў, што это для Господа важна, для нашага Бога. І калі гэты момант мы не ўбачым, што Бог мае жаданне, Бог мае план, Бог нечага ад нас чакае, казаў я, што это як мёртвая рэлігійнасць, мы ўвесь час будзем засяроджаныя самі сабой. І вось у гэтай тэме любві, што это важна для Бога, таксама учора мы пра гэта казалі, што апостол Ян піша, што немагчыма любіць Бога, немагчыма прабываць у любві, калі мы не вучымся любіць чалавека, который побач. І гэты матыў ён вельмі громка гучыць у Святым Пісанні. Канешне, у Новым Завеце громка гучыць. Па-першае, ёсць знакамітая прыпавесць пра суд Божы. Мяне асабіста яна заўсёды раней пужала, гэтая прыпавесць, бо быў такі перыяд, што я лічыў, што Бог мяне асудзіць, адправіць у пекла, гэтага баяўся страшна. І вось ёсць такая прыпавесць у 25 раздзеле Евангелія ад Матвея, дзе Бог кажа, Христос кажа: «Я быў галодны, а вы мяне накармілі. Я быў у вязніцы, вы прыйшлі да мяне. Я быў хворы, вы мяне наведае. Я быў прагнучы, вы мяне напаілі». То есть Христос атаясамліваецца з людзьмі патрабуючымі. Праяўляючы любоў да гэтых людзей, ты праяўляеш любоў як бы да самога Христа, бо любоў мае той самы корань. Любіць Бога і любіць чалавека. Мы ўжо таксама пра гэта учора ўзгадвалі. Любіць таксама самога сябе. Вось гэтыя 3 напрамкі. Палюбіць сябе, часам нехта кажа прабачыць сабе, тады ты здольны прабачыць і іншаму, тады ты здольны любіць і Бога. Это той самы корань, а 3 напрамкі. І увогуле гэты матыў, палюбіць чалавека, заўважыць чалавека, ўсё адно як раўно аказаць міласць Богу, ўсё адно як пазнаючы ці праяўляючы любоў да чалавека, ты прабываеш у любві Божай і любіш Бога, ўсё адно як это вельмі падобна. Заўважце цікавы момант, што у Святым Пісанні Абрагам прымае Бога якраз такі тады, калі праяўляе міласць да 3 таямнічых чалавек, которые паявіліся. Аказаліся пасля это Бог. І Святое Пісанне пра это будзе казаць. Апостол Павел пра это узгадае, што Абрагам, ёсць такое прыгожае, мне падабаецца рускае слово, праяўляючы госцепрыімства. То есть ён проста прыняў гасцей. Аказалася, не проста госці былі.
А ён проста праявіў спачуванне, ён сядзеў у спёку, ён убачыў, як жарацца на сонцы людзі, ён выбег, запрасіў іх у госці. Аказалася, это быў Бог. І вот гэтыя матывы, гэтая сувязь, да, любоў да чалавека, любоў да Бога, любоў Божая, вельмі цесна звязаныя. Мы часам наіўна думаем, што толькі Христос вось это паказаў. Это Христос, правда, Ён паказаў, як трэба любіць, але ў Старым Запавеце это парадаксальна, дзіўна, што нягледзячы на такую спецыфічную жорсткасць Старога Запавету, войны, людзі часам баяцца гэтых матываў у Старым Запавеце. І разам з тым гучыць матыў, калі Бог, напрыклад, кажа: глядзіце, каб толькі вы не крыўдзілі людей обездоленных, сиротов, мигрантов, которые не имеют ни кола, ни двора, не имеют куда сунуться, бедных. Глядите, как вы только их не крыўдзілі, бо, кажа Бог, калі яны пачнуць клікаць о помощи, я то их пачую. Калі яны пачнуць скардзіцца на вас, я их пачую. Таму гэты матыў, вот ён не толькі новазаветны, ён выразна гучыць у Старым Запавеце. Ну і на гэта звяртаю увагу. Вось гэтая сувязь у тэме любві, як вучыцца любіць, да, немагчыма вучыцца любіць Бога і прымаць яго любоў, калі мы не вучымся любіць людзей, которые побач нас. Калі мы не звяртаем на іх увагу. Вось, ну, нагадваю і звязваю гэтыя паняцці. Я асабіста бачу, што да, на працягу гадоў Бог эту тэму вучыць. Не так адкрыта, не так яўна. Ніхто мяне так вот не вучыў, як я вас прабую вучыць падчас Вялікага посту. Ніхто мне гэтага не тлумачыў. Я пайшоў у семінарыю, мяне вучылі дагматыкі, мяне вучылі глыбокай тэалогіі, філасофіі, которую цяжка было там нешта разабрацца, глубоким правдам веры. А вучыць, вот, як любіць людзей, не, я не памятаю такога, шчыра кажучы. У касцёле таксама не памятаю, каб такому вучылі. Вучыцца там, спаўняць нейкія нашыя правілы, да, вучыцца любіць людзей не памятаю, шчыра кажучы. І пасля ўжо толькі я бачу, што это сапраўды нейкая, такая міласць Божая, праца Святога Духа, калі ён паказваў мне гэтыя рэчы важныя. Ужо з гадамі я здзіўляўся, напрыклад, такому простаму факту, што моя мама, которую там заўсёды ведаў, як хварэе там адной хваробай, цяжкай, няпростай, бачу, як мама мучаецца, пакутуе. І я пасля здзіўляўся, што я з аднаго боку і спачуваў, і не спачуваў. Мне шкада было мама, што мама мучаецца за той хваробай, але разам з тым, мяне сваё жыццё. Бо цябе ніхто не вучыў любіць, да, то есть это у нас не прынята так. Парадаксальна, страшна, не прынята звяртаць увагу на тое, што галоўнае. І так яно было. І, канешне, я бачу ўжо з перспектывы часу, што Бог сапраўды сам займаўся гэтай тэмай. І быў такі час, калі я, вучачыся ў семінарыі, у Польшчы, пазнаў рух харызматычны, аднову ў Святым Духу. І я зацікавіўся Святым Духам. Я цікавіўся дарамі, сілай Божай, цудамі, которые здольны Бог рабіць. Мяне цікавіла тэма, вот як праз малітву злыя духі павінуюцца, павінны адысці, як маліцца на разрушэнне пракляццяў, як маліцца, каб Бог аздараўляў хворых. Мяне это цікавіла. І толькі цяпер я разумею глыбіню паслання апостола Паўла да Карынфянаў, калі ён у 12 раздзеле тлумачыць дары Божыя, харызмы. Ён гаворыць пра дар моваў, ён гаворыць пра дар цудаў, пра іншыя дары, надзвычайныя. А пасля кажа ў 13 раздзеле: але калі вы не маеце любві, то ўсё гэта ні аб чым. І ўсе гэтыя дары, хоць бы і духаў выганялі, хоць бы хваробы лячылі, калі няма любві, то это ўсё пустое. І ў 14 раздзеле апостол Павел далей працягвае тэму дароў. То есть атрымоўваецца, што вось гэтая тэматыка праяўлення сілы Божай, надзвычайныя харызмы, на гэтую тэму апостол Павел піша ў 3 раздзелах,
Першае пасланне да Карынфянаў, это 12, 13 і 14 раздзел, это вялікая тэма. І ў сярэдзіне ён паказвае тэму любві. То есть паказвае, да, што да, все это важно, но без любві гэта ні аб чым. Я бачу, ведаеце, дзіўна, з перспектывы часу я бачу, што сапраўды Бог вот так вот рабіў у маім жыцці, што я захоплены цудамі, малітвай аздараўлення і ўсім, што робіць Бог, а на самой справе Дух мяне акуратненько, Дух Божий вёў, каб паказаць, што да, ўсё это важно, але глядзі, насколькі важно вот чалавек. Конкретно ягоныя лёсы, ягоныя праблемы, да, вот это вот важно. І твоё праяўленне любві. І гэтаму Дух Святы, не пасаромлюся сказаць, асабіста мяне вучыў. І, адзін з такіх эпізодаў, цяпер ужо зноў жа з перспектывы часу я яго ацэньваю. Калі я служыў у Мінску, то на імшу, дзе служыў я ў Чырвоным касцёле, прыходзіла адна пратэстантка, пяцідзясятніца, прыходзіла на службу кожную нядзелю, слухала, пасля хацела паразмаўляць трошку, мы там з ёй вярталіся, ў суседніх раёнах жылі. І ў нейкім моманце яна такую дзіўную рэч стала рабіць, яна у пакетику стала мне дарыць нейкую суму грошаў невялічкую, нешта там яшчэ і зялёную гарбату. Я памятаю, мяне это раздражняла, я злаваўся нават. Я казаў, не трэба мне. Чаму? Таму што я яе не асоба ўспрымаў сваёй. То есть яна пратэстантка, яна са сваімі схемамі, я там са сваімі. А другая рэч, што ўсё адно мне неяк было няўтульна гэта, што яна мне дорыць. А пасля яна мне чарговы раз, калі давала такі падарунак, яна мне казала, брат, не сопротивляйся, это ад Иисуса. Это табе Господь дае. Я так і не ведаю, ці яна так сабе для пабожнасці казала, але думаю, што сапраўды яе Дух Святы натхняў, каб яна гэта рабіла. Чаму? Таму што, па-першае, я ніколі не піў зялёную гарбату. А калі яна мне стала яе дарыць, я стаў яе любіць. І стаў купляць тую самую гарбату, я полюбіў. Тую самую фірму, тую самую гарбату. Па-другое, тая сума грошаў, которые яна давала, яна нічога не рашала. Это не былі вялікія грошы. Але ў хуткім часе я ўбачыў чалавека, который не меў увогуле нічога, і гэтыя грошы я стаў яму даваць тую самую суму. Атрымоўваецца, як бы яна благаславіла мяне, яе Господь так натхніў, каб яна мяне благаслаўляла, і праз гэта я навучыўся, што я так магу благаслаўляць іншых. А знаеце, у нас же это не прынята. Ксёндз это хто такі? Это ж ксяндзу грошы нясуць. Это ж не ксёндз раздае грошы, ксяндзу грошы нясуць. Вот так вот у нас прынята. І мяне Господь вучыў, да, што вот это нормальная рэч. І я после гэтай гісторыі, я думаю, што это такая выразна Божая гісторыя, простая, банальная. Але праз эту гісторыю Господь вучыў мяне, што ты як, цябе благаславілі, і ты ўмей благаслаўляць. Конкретно, по факту, не просто малітвы, не просто абстрактна. І праходзіў там нейкі час, і я ўжо сапраўды з перспектывы часу бачу, як Бог вучыў мяне гэтым тэмам. Я, правда, цяпер са здзіўленнем узгадваю некаторыя гісторыі, калі ў нас у семінарыі, напрыклад, быў дзень адкрытых дзвярэй. І прыязджалі хлопцы, которые цікавіліся манаскім жыццём, думалі пра семінарыю, і часам яны жылі тады з намі, з клерыкамі ў пакоі, там у Польшчы. І памятаю, як аднойчы на такі дзень адкрытых дзвярэй прыехаў хлопец, ён жыў са мной, аказалася наркаман. Я пасля толькі думаў, Боже, чаму ўсім нармальныя трапляюцца, мне я з наркаманам. І ён так адкрыўся, ён расказваў пра свае беды, пра ўсё. Я не ведаў, што яму сказаць, чым дапамагчы. Пасля ён мне там і тэлефанаваў, і кантакты мы замелі з гэтым хлопцам. І цяпер разумею, што это не выпадкова, канешне, было. Это была навука Божая, вучыся звяртаць увагу на людзей, на іхныя беды. Помню, на адных рэкалекцыях таксама, зноў жа, там пабожныя хлопцы, усе класныя. Я з двумя нейкімі нефармаламі. Чаго цябе пацягнула да іх? Што так сталася?
Чого ти нормальних не шукаєш? Да? Я не шукав їх, яны ко мне, я до їх, і неяк там контакт нав'язався. З такими трошку няпростими хлопцами. І ну, тепер, конечно, я бачу, що це все не випадково. Все не випадково. Один з моїх духовних наставників, зрештою, вельми важний для мене чоловік, праз которого я познавав Святого Духа, такий єзуїт, і він був адказним за душпастерство студентське у Любліні, і так я праз яго прийшов у рух харизматичний, і пам'ятаю, як він поділився со мною, я вже клериком був, мене це вельми вразило, як він, живучи в конвікті у домі для єзуїтів, для вот у этом, ну, кляштары, такі міні-кляштары їхні. І як ён распавядаў, як яму ўначы пазваніла дзяўчына-наркаманка, которая абкалолася і лежала там недзе ў парку. І з апошніх сілаў набрала яго на тэлефон. Ён уначы некуды там, вызываючы таксі ці што, едзець на сабе, на сваіх плячах, цянець гэтую абколатую наркаманку к сабе ў кляштар, у пакой, будучы псіхатэрапеўтам па адукацыі. Пасля выклікае хуткую, а яна за гэты час закрылася ў пакоі. У Польшы за такія рэчы, ну ты ўжо доўга можаш апраўдвацца, пасля і раней было, цяпер і тым больш. То такі скандал мог разгрымецца, а не дай Бог бы сабе там ці вена ўскрыла, ці яшчэ што. Я помню, як ён мне сам кажа, вот ведаеш, і вот, ну, чым ты думаеш, да, вот на самой справе? Чым ты думаешь? Логикой? Так ты так не повинен робить. Это неправильно. А ты думаешь сердцем, а это по-другому. И ты, специалист, психотерапевт, на такую рэч рашаешься. Я памятаю, будучи уже клериком, я тогда ураживался этому. Вось этой гісторыі ураживался, думаю, ну правда, что он такое робил? А так робят люди, которые кіруюцца сердцем, а больше, чем розумом, больше, чем интеллектом. Памятаю, може нехто з вас і ведае, ці чуў, ці быў на рэкалекцыі з отцом Антанелла, ён у Масты пару разоў прыязджаў. Шмат гадоў назад, тады яшчэ яны, можа, былі невядомыя, Энріке Антанелла, італьянскія місіянеры, которые служаць у Бразіліі. І я некалі быў з імі на рэкалекцыях, яны яшчэ толькі пачыналі тады прыязджаць у Еўропу. І мяне ўразіла адно сведчанне, яны апісваюць у сваёй кнізе гэтае сведчанне, гэта факт. Калі падчас карнавала у Ріо-де-Жанейра, вядомы карнавал, на самой справе там падчас карнавала шмат зла дзеецца. Там много магічных, акультных практык, там много алкаголем, шмат наркотыкаў. І падчас карнавала забойствы. Заўсёды здараюцца забойствы, грабеж і так далее, крымінальныя розныя групіроўкі. Яны такое пакліканне адкрылі, што яны выхадзілі са сваімі малітоўнымі групамі, супольнасцю, яны выхадзілі на карнавал, і вось ці падчас карнавалу, ці ўжо пасля шукалі людзей такіх вось абяздоленых, абколатых наркаманаў, ці такіх ужо пабітых, параненых. І там вот недзе з вуліцы, з гэтага карнавала, яны падабралі аднаго хлопца, узялі к сабе дамоў, вось гэтыя два святары. А аказалася, ён быў апантаны д'яблам. І это вельмі страшная гісторыя, над ім мама ў дзяцінстве зрабіла рытуал, пасвяціла яго сатане. І калі яны спалі, ён прачнуўся ноччу, узяў нож, ці лязо там нейкае, і ішоў, каб перарэзаць ім горла уначы. І калі ён праходзіў адзін пакой міма, там былі адчыненыя дзверы, і вісеў абраз Маці Божай, і д'ябал усю сваю нянавісць кінуў на Маці Божую. То есть это апантаны хлопец кінуўся на гэты абраз, парэзаў яго нажамі. Яны раніцай прачнуліся і зразумелі, што здарылася. Яны гэты абраз скінулі, склеілі. І ў кніжцы ёсць у мяне іхная кніга такая, вось пра паўстанне іхнай супольнасці, і ён змяшчаецца, гэты абраз, яны кажуць, што мы яго трымаем амаль што як рэліквію. Вот як Маці Божая нас уратавала. Мяне здзівіла другое. Зноў жа ж, да, вот як это, вот з вуліцы, вот такога вот чалавека взять падабраць? Як это? Мяне больш нават гэта здзівіла, чым той цуд, который здарыўся.
Вот. І такими гісторыямі, то есть цяпер уже разумею, да, што Бог вучыў звяртаць увагу на людзей. Няма любві да Бога, да, калі ты не звяртаеш увагу на людзей, которые вакол цябе. Такімі гісторыі Бог вучыў. Свой час быў захоплены кнігай такога амерыканскага метадыста Шейн Клейборн. Книга называется «Путь». Он посвятил свое жыццё службе бездомным у Америке. Я бы сказал так, что Бог рыхтаваў маё сэрца, каб я нечаму вучыўся. Да, потихоньку, вот так. Цікава, что Бог не робіць это на силу. Он сам займаецца нами. От того, что мы чуем навуку, и раз там все поменялось. Нема такого, не бывает такого. Бог потихоньку нечто показывает, вядзе, вучыць, и ты берешь адказнасць за самого себе. Так мы живем, так растем, так развиваемся. Адказнасць за самого себе. І пасля уже з перспектывы зноў жа з часу я зразумеў, да, што ўсе гэтыя гісторыі, іх трошку і болей там розных было, яны потихоньку вялі мяне до таго, што пасля ты можаш ісці ў турму служыць, у калонію. Это цяжкія гісторыі, это розныя гісторыі. Это зэкі, бандиты, туберкулёзнікі. І я разумею, каб Бог са мной не займаўся, не вучыў любіць, чего ты пойдешь к людям, которые туберкулезом хвареют? Это смяротная хвароба. Я памятаю, что и в неких там диспансерах пасля был, там ці некага нават часам наведваў, который был после турмы, после туберкулеза уже на свободе. Это рызыкоўна, это навошта, это кому такое трэба? Памятаю, одна з таких гісторый, калі один, часам же зэкі выходили на свободу, выходзяць яшчэ ў Воршы, это такі чыгуначны вузел, там пераезды, люди там то на Россию ехали, там розныя это спалучэнні шляхоў. І памятаю, і без таго там хапала і таких і невядомых мне зэкаў розных, што з турмы вызваляўся, яны прыходзілі, касцёл у цэнтры горада, і бяздомныя часам прыходзілі, так ці інакш там прабуеш памагаць. Цыганаў, памятаю, поўна было. Там у Смаленску агромная дыяспора цыганаў, там недзе яны там весь час круціліся, таксама і ў Воршы. Один з маіх падапечных з калоніі выхадзіў на свабоду. Яму не было куды ісці, ён там неяк нават, можа, прасіўся, дзе што. І я ўзяў яго, каб ён пажыў у нас. Я тады адзін жыў, хіба што не памятаю дакладна ўсіх нюансаў, да, але быў такі час, што не было маіх сабратоў, і там гады 4 я адзін жыў. Цяжка, не памятаю, ўжо не магу згадаць усіх нюансаў, ці адзін тады быў, ці ўжо нехта быў з маіх братоў, але я яго ўзяў, каб пажыў у нашым доме. Класны зэк, класны чалавек, працавіты, католік, да. Дзякуючы яму вода дайшла ад сцен касцёла, да, таму што ён распазнаў прычыну, што не так зрабілі рабочыя, чаму ўвесь час вільготная сцяна была. Ён пераробіў мне гэта. Класны чалавек. Але быў такі эпізод, калі мне трэба было выехаць і невялічкія грошы яму аставіць, каб ён заплаціў за акно, которое прывязуць. І я выехаў, званю, ён трубку не падымае. Я уже як сэрцам адчуваў, што нешта не так. Прыязджаю, яго няма. Ні яго, ні грошаў, ні акна. А пасля ён мне напісаў пісьмо. Это рэдка бывае, калі цябе так надурылі, а пасля тлумачацца. Аказалася, ёсць такое паняцце ў турэмным ігрок. Ён, аказваецца, іграў. Это быў азартны чалавек. Як у Дастаеўскага ёсць такі твор «Ігрок». І ён іграў. Як толькі ў яго паявіліся грошы, ён пайшоў у казіно. Пасля яму было сорамна, ён выехаў у Расію, і з Расіі мне напісаў пісьмо. Ён тлумачыў усё. Ён прызнаўся, што ён ігрок. Па турэмным гэтым паняццям. Залежны. І я думаю, памятаю, я так расстроіўся, да, і там, можа, не такія касмічныя тыя грошы, але проста непрыемна. Ты чалавеку давяраеш, да, так выйшла, да. Я памятаю, так расстроіўся, што з гэтай бяды пазваніў свайму правінцыялу і кажу, што я за чалавек, чарговы раз уцяпаўся ў нейкую гісторыю, зноў цябе накалолі, зноў надулі, да, як так? А правінцыял мой настаятель, да, дырэктар, калі можна так сказаць,
сказал такие пророчие слова. Дякую Богу за это мудрого человека, но на той час Бог так проявил свою мудрость. И он сказал: ведаешь что? Калі шчыра, то лепш ты трапляй у такие истории, чем твое сердце станется каменным. Лепш такие истории. Я зразумеў, что это правда. Знаете, жыццё, яно ж такое, да, яно ж, ёсць ж цана, каб быць жывым, дык ёсць ж нейкая цана. Хто ні за што не перажывае, хто не праігрывае ніколі, да, каго нельга надурыць, каго. Хто не будзе плакаць, каму страшна не будзе, то труп у магіле. Вот там уже, да, там уже ни за что ты переживать не будешь, никто тебе не надурить. А покуль ты живы, да, покуль мы вот живые, да, ну и треба себя поводить так, как живые, это нормально, что ты вот так вот ризикуешь, да, и твое сердце живое. Вот про что мне хотел сказать мой провинциал. И, ну, не одна такая история была. Конечно, тверозость проявляю, не таки наивны, там, да, не так легко може меня и надурить, там, да, ну и тем не менш, да, ну, коли ты с такими историями связываешься, ну, часом это есть своя цена. Коли я служил у Ворши, то недалеко от Ворши такое старое местечко, там нават замок был у свой час, смоляны ёсць, там был таки вельми классный батюшка православный. Я ведаў православных, которые з Ворши, это каля 30, может 40 километров, яны ездили ў Смоляны на споведь, на размову до гэтага батюшки з Ворши, з огромного города, великого. Ездили ў гэтае местечко, ну просто был живы гэты батюшка, классный был. І ён прыняў да сябе ў дом аднаго з хлопца з інтэрната. Можа, ён ведаў яго раней, можа, не, там, от прыняў. Там сябра прыехаў гэтага хлопца, яны напіліся і бацюшку зарэзалі акуратна. Ну, такая вот трагедыя. Помню, трагедыя ранна была, і то ў інтэрнэце это было, это ўсё трагедыя, людзі многія. А я памятаю, ну, переживали, а я памятаю, які ў мяне мешаныя пачуцці былі. Мешаныя чаму? Таму што, канешне, шкада, што вот хорошы чалавек вот так вот знік. Ну, адышоў з гэтага свету. А з іншага боку, да, я разумеў, што бацюшка то правільна зрабіў, па ідэі. Правільна. Сказаць, што неправільна ён зрабіў, што это чалавека прыняў. Дык а ў чым тады хрысціянства? У чым яно тады павінна праяўляцца? Калі вот хоць трошку чытаць пра тое, што гаворыць Христос, і хоць трошку сур'ёз это ўспрымаць, то бацюшка ўсё верна зрабіў. Нават, ну, так вот выйшла, як выйшла, ну так Господь дапусціў. Можа, по-другому трэба было неяк там разруліць, можа, не да сябе ў дом, ну, не ведаю, да. Але ў мяне вельмі такія мешаныя пачуцці былі. З аднаго боку правільна, з іншага боку як бы неправільна. Ну, неяк так, неяк так. Конечно, тема проявления любви. Вот, сказал бы так, она, ну, может и непростая, у нас это найчастей, там люди просят грошей, у веруючих возникает питання, давать, не давать. Я не упевнений, что треба давать. Вот так вот, кто стоит каля крами, просит на алкоголь, не, я не упевнений, не треба таким быть наивным. Вот, каб давать там на выпивку, аби там сердце свое успокоить, и я нібито добрую справу зробив, и человеку там нечто, да. Я не думаю, что так треба давать кожному, кто просит. Ну, и тем не менш, да, вот это, ну, треба распознавать, треба бачить, ну, некую, ну, такую потребу, сапраўдную потребу людей, не просто вот попрошает, да, вот такую вот сапраўдную потребу людей. І падаецца мне асабіста, што, ну, в гэтым перакананы, в прынцыпе, што калі наше сэрца адкрытае, то Господь сам прыводзіць такіх людзей. Это не абавязкова выпадковыя людзі на вуліцы, это часам твае суседзі, часам родныя, часам у пад'ездзе. Просто ты неабыякавы. Калі твоё сэрца адкрыта, то Бог так зробіць, што ты пачнеш бачыць тваіх такіх людзей. Ты іх не шукаеш на сілу, да, вот Просто ты готовы, і Бог, ну, буде тады дзейнічаць. Больш-менш это так выглядае. Вельмі цікавы ёсць эпізод, калі Христос размнажае хлеб, знакамітая гэтая гісторыя,
калі там корміць 5 тысяч, 4 тысячи чалавек. І яна пачынаецца з таго, што вучні, Христос пытаецца, колькі ў вас там ежы? Яны кажуць, столькі там хлябоў і рыбак. Христос размнажае і кажа, вы дайце ім есці. Цяпер вы, апосталы, разнясіце. Вельмі цікавы вобраз, да? Калі ёсць такія сэрцы і такія рукі, которые здольныя рабіць добро, то Бог покажа, кому гэта добро даць. Вот этот образ, вы дайте, то есть я размножу, да, но мне надо руки. Мне трэба, каб былі тыя, хто просто будзе насіць, не будзе абыякавым, не будзе просто сядзець у касцёле, займацца сваёй пабожнасцю. Мне трэба такія рукі, такія трэба неабыякавыя сэрцы. І тады Бог будзе дзейнічаць. Калі мы самі занятыя сабой, да, такія людзі на гарызонце ў нас не паявяцца, бо мы з імі нічога не зробім, бо мы занятыя самі сабой. Ведаеце, сёння мы ў Евангеліі чытаем вельмі цікавы ўрывак, вельмі цікавы. Калі моліцца фарысей, Біблія кажа, упэўнены ў сваёй праведнасці. Я не ведаю, як у арыгінале, не даследаваў гэтага, але цікава кажа беларускі пераклад. Фарысей, стаўшы, маліўся сам сабе так. Вельмі цікавае слово. Фарысей моліцца сам сабе. Ягоная малітва, яна не прыводзіць яго да Бога. То есть Бог тут ні пры чым. Ён сам сабой займаецца. Там няма ніякага апраўдання. Ён сам пра сябе думае. Мытнік по-другому моліцца. Дык вось, калі наше сэрца не занятае самім сабой, а ўсё-такі мы бачым, гатовыя быць адкрытымі на іншых людзей, гэтыя нужды бачым, патрэбы, то Бог такіх людзей прыводзіць. Я здзіўляюся, это правда, тое, што я вам сёння расказваю, гэта не год, не два, это хіба што гадоў 20 гэтых всякіх розных гісторый у маім жыцці. І я бачу, што это не сканчваецца. Дзіўным спосабам такія гісторыі, яны проста з'яўляюцца невядома адкуль, невядома як, невядома што. Таму што ты недзе там хоць троху гатовы, хоць трошку, да. І Гасподзь будзе паказваць такія гісторыі. Больш-менш это так працуе. Это пытанне майго сэрца. Нават смешна, смешна, не смешна. Не паспеў я сюды прыехаць да вас на рэкалекцыі. Зусім нечакана, зусім мне так выпадкова дазвалася адна, цяпер ужо маладая жанчына. На той час была дзяўчына з прыюта, куды я таксама час ад часу хадзіў. Што я там даў? Там не было католікаў у тым прыюце. Там былі проста дзеці, которых па розных прычынах забіралі. І я туды хадзіў. Хадзіў там часам з моладдзю, з нашай, з парафіі. Што я там даў? Якая карысць гэтага было? Нікога я не пахрысціў, нікога на веру не навярнуў. А праходзяць годы. І раптам нехта з гэтых дзяцей цябе знаходзіць, адзываецца. Штосьці там адбілася, штосьці трэба, это ўжо маладая жанчына. Так это працуе. Так гэта працуе. І няпроста, это шчыра кажучы. Слава Богу, што ён вучыць, але калі паддаёмся гэтай навукі, то праяўляць любоў Гасподзь нас сапраўды вучыць. Амен.